Знікненне мільярдэраў каля Тытаніка. Выбачэнні ябацькі перад міліцыяй і дзікія прысуды па так званай справе Гайдукевіча. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 21 чэрвеня. Гісторыя, за якой у гэтыя дні сочыць амаль увесь свет. У Атлантычным акіяне зніклі двое мільярдэраў, якія вырашылі спусціцца на батыскафе да затанулага Тытаніка. Невялікая субмарына пачала спуск раніцай у нядзелю. На борце батыскафа было 5 чалавек. Брытанскі мільярдэр і даследавальнік Хеміш Гардінг, адзін з найбагацейшых людзей Пакістана Шахзада Давуд, разам з сынам, французскі вучоны на ржале і кіраўнік кампаніі, якая арганізавала пагружэнне Стоктон Раш. Дарэчы, квіткі на такую экскурсію каштавалі $250 000. Планавалася, што батыскаф спусціцца аж да самого Тытаніка на глыбіню амаль 4 кіламетры, але менш чым праз 2 гадзіны сувязь з батыскафам знікла. Што здарылася, не вельмі зразумела. Адразу пачалася выратавальная аперацыя з удзелам як грамадзянскіх судоў, так і вайсковых з Канады і ЗША. Але прагнозы пакуль сумныя. Праблема ў тым, што калі субмарына ўпала на дно да Тытаніка, то ў свеце існуе зусім мала апаратаў, якія могуць спусціцца на такую глыбіню. Сам жа батыскаф – эксперыментальнае судна, якое не мае аніякай сертыфікацыі. Па вялікім рахунку, гэта проста металічная банка. Ён мае толькі адну кнопку, а кіруецца джойстыкам ад відэагульняў. І гэта не жарт. Сёння ў меркаванай зоне, дзе знік батыскаф, пачулі нейкія грукі, але пакуль не змаглі лакалізаваць іх дакладнае месцазнаходжанне. Ускладняецца сітуацыя яшчэ і тым, што кіслароду ў батыскафе было толькі на 96 гадзін. То бок ён скончыцца ўжо ў чацвер раніцай. Па сумнай іроніі назва зніклага каля Тытаніка батыскафа – Тытан. І яшчэ адна навіна, якая ўжо выглядае як пачатак скандынаўскага серыяла. У Даніі каля невялікага мястэчка Бранде проста пасярод хвойнага леса знайшлі мёртвага кіта. Да бліжэйшага мора 70 кіламетраў. Як туша жывёлы трапіла ў лес, не вельмі зразумела. Можна было меркаваць, што кіта нехта вылавіў, але даследаванне паказала, што жывёла памерла сваёй смерцю. Па адной з версій, рабочаму утылізацыйнага завода па перапрацоўцы трупаў жывёл даручылі прыбраць з пляжа тушу кіта, які сам выкінуўся на бераг. Але рабочы па невядомай прычыне адвёз кіта ў лес. Вяртаемся ў Беларусь. Тут суды і дзікія тэрміны. Сёння агучылі вырак па так званай справе Гайдукевіча. Калі і памятаеце, улетку 21 года нехта спрабаваў падпаліць дом праўладнага дэпутата. Тады ніхто не пацярпеў, злаўмыснікаў адразу затрымалі. Пазней стала вядома, што ўвесь працэс цалкам кантраляваўся КДБ, а за выканаўцамі даўно і пільна сачылі. Схапілі 15 чалавек, сярод якіх 4 гэта цэлая сям'я Вайцяховічаў, немаладая пара і іх дарослы сын з жонкай. На затрыманых завялі справу за тэракт і змову з мэтай захопу ўлады, а сёлета вясною пачалі судзіць. Траіх, у тым ліку вядомага рэстаратара Вадзіма Пракоп'ева, судзілі завочна. І вось, праз 4 месяцы судовых паседжанняў агучылі тэрміны. І яны гіганцкія. Вадзім Пракоп'еў асуджаны завочна на 25 гадоў калоніі. Былыя сілавікі Чамякін і Хаміцэвіч, якія таксама знаходзяцца за мяжой, атрымалі 20 і 16 гадоў адпаведна. Сям'ю Вайцяховічаў не пашкадавалі. Бацька атрымаў 19 гадоў, маці 11, іх сыну далі 21 год, а яго жонцы 11. Астатнія фігуранты атрымалі ад 9 до 20 гадоў калоніі. Выключэнне тыя, хто фігураваў у справе, але не меў абвінавачвання ў тэрарызме і змове. Гэта Эдуард Пістрак, былы амапавец, якому паставілі ў віну бяздзейнасць. Яго асудзілі на 3,5 гады. Алексей Міхайлаў, якога абвінавацілі ў неданясенні аб падрыхтоўцы да злачынства, атрымаў 2 гады і быў вызвалены ў зале суда. Партал «Зеркала» дазваніўся да Вадзіма Пракоп'ева з просьбай пракаментаваць прысуды. І ён адказаў лаканічна. Цытата: «Сапраўдныя злачынцы застаюцца на волі». Тым часам бацька і сын Лукашэнкі цішком праводзяць таемныя сустрэчы. Па інфармацыі Антона Матолькі, у суботу Александр Лукашенка зноў быў у Шаршунах, дзе сустракаўся з расійскім алігархам Гуцырыевым. Сустрэча працягвалася каля 6 гадзін. Афіцыйна пра яе не паведамлялася. Мы пакуль таксама не ведаем яе сутнасць, але нагадаем, Гуцырыеў вядомы блізкасцю да Лукашэнкі. У Беларусі ён мае шмат інтарэсаў, у тым ліку займаўся нафтай і каліем. Акрамя таго, можа, хто не ведае, але Гуцырыеў – гэта паэт-песеннік. Ён аўтар песень для Наташы Каралёвай, Ларысы Долінай, Філіпа Кіркорава і іншай расійскай папсы. Праз гэта Гуцырыеў нават атрымаў мянушку «Седой пацан».
бо назву «Тяжело седому пацану» мае адна з напісаных ім песень. На наступны дзень пасля спаткання з сівым пацаном у нядзелю Лукашенко каля 4 гадзін знаходзіўся ў рэзідэнцыі на Мінскім моры. Там звычайна праходзяць непублічныя перамовы з удзелам усёй яго сям'і. Матолька піша, што пасля гэтага позна ўвечары з Беларусі вылецеў самалёт, у якім быў старэйшы сын Лукашэнкі Віктар. Ён накіраваўся ў сталіцу Арабскіх Эміратаў Абу-Дабі. Хто пераможа ў сённяшняй Беларусі? Міліцэйскі начальнік альбо гіперактыўны ябацька? Вось адказ. Вольга Бондарова з Гродна, якая сама сябе называе ябацькай і піша скаргі на ўсё на свеце, пару дзён таму публічна сварылася з начальнікам мясцовай міліцыі генерал-маёрам Разенковым. У сваім блогу яна нават апублікавала адкрыты ліст да міліцыянта, дзе пералічыла ўсе свае прэтэнзіі. Але учора гэты ліст раптам знік. А у тым жа блогу Бондарова нечакана опубликовала покаяльное видео. Добрый день, друзья, с вами я, Оля Бондарева, и я записываю это видео для того, чтобы попросить прощения у всех, кого могла обидеть неосторожным словом, либо необоснованными претензиями у депутатов, общественных деятелей, у сотрудников правоохранительных органов. Але і гэта не ўсё. Сёння Бондарова апублікавала ўжо другое выбачэнне, але ў тэкставым варыянце. У ім Бондарова зноў просіць прабачэння ва ўсіх, каго пакрыўдзіла сваімі словамі і раптам заяўляе, што не мела намераў дыскрэдытаваць уладу. Так што ў двубоі сілавікі супраць ябацькі перамаглі людзі ў пагонах. 2-0 на карысць сілавікоў. Тым часам сілавікі не шкадуюць і звычайных людзей. Дайшло ўжо да таго, што міліцыянты ходзяць па электрычках і правяраюць тэлефоны ў пасажыраў. Як піша «Новы час», праверкай тэлефонаў займаюцца звычайныя патрульныя, якія суправаджаюць электрацягнікі і сочаць за парадкам. Выглядае, што яны атрымалі адпаведны загад. Але логіка не да канца зразумелая. Падобна, што ўвагу сілавікоў прыцягваюць тыя пасажыры, якія падчас падарожжа сядзяць у тэлефонах. Такіх людзей выклікаюць у тамбур і патрабуюць разблакаваць смартфон для праверкі. Як распавялі чытачы «Новага часу», такія выпадкі былі заўважны прынамсі на маладзечанскім кірунку з Мінска. Па выніках праверкі тэлефонаў людзей часам адпускаюць, але здараюцца і затрыманні. А парламенцкая асамблея Рады Еўропы прыняла рэзалюцыю аб падтрымцы беларусаў у выгнанні. Еўрачыноўнікі заклікаюць не атаясамліваць беларусаў з рэжымам Лукашэнкі, а таксама дапамагаць людзям інтэгравацца ў еўрапейскія краіны. У тым ліку прапануецца выдаваць гуманітарныя візы ва ўсіх пасольствах і консульствах, якія працягваюць працаваць у Мінску. Прычым заклікаюць выдаваць візы і сваякам тых, хто праз пераслед з'ехаў з Беларусі, каб людзі маглі выехаць і пабачыцца з блізкімі. Таксама рэзалюцыя заклікае абмеркаваць магчымасць выдачы пашпартоў для беларусаў у выгнанні. Такія пашпарты будуць прызнавацца сярод дзяржаў-членаў Рады Еўропы. З гэтай нагоды на пленарным паседжанні нават выступіў вольны хор. Але цікава, што пасля такой навіны пра беларусаў пасварыліся паміж сабой рускія. Расійская апазіцыя пачала публічна высвятляць адносіны ў соцсетках. Маўляў, а Ціханаўская-то, аказваецца, маладзец, чагосьці дабіваецца, нешта робіць, а чаму мы так не можам? У выніку спрэчка перайшла на асабістай папрокі і абвінавачванні. Магчыма, гэта і ёсць адказ, чаму? Ці памятаеце вы гісторыю пра віцебскія курапаты? Нядаўна там паламалі памятныя крыжы каля вёскі Хайсы, на месцы, дзе ў 30-х сталіністы праводзілі масавыя расстрэлы. Дык вось, мясцовыя праваабаронцы напісалі заяву ў міліцыю, але сілавікі не тое, што нікога не знайшлі, яны нават не сталі шукаць. Міліцыя адказала так: мы ўжо правялі праверку, але для завядзення нейкай справы прычын няма. Адна з самых набліжаных да Лукашэнкі чыноўніц, старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова, заявіла, што ёй хочацца устаць і крычаць. Дык што здарылася? Нічога новага. Здарылася чарговае ухваленне Лукашэнкі. Качанова наведала Брэст, дзе сустракалася з актывам праўладнага саюза жанчын. Ім яна і распавяла, які харошы Лукашэнка і што на ім усё і трымаецца. А таксама Качанова паскардзілася на ўмешальніцтва звонку ў беларускія справы і заявіла, цытата: «Мне часам хочацца устаць і крычаць: не чапайце нас, дайце нам жыць, што вы да нас чапляецеся, што вам ад нас трэба?»
Конец цитаты. Хто канкрэтна не дае жыць Качанавай, сама Наталья Ивановна, канешне, не ўдакладніла. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.